Менш як год таму на гэтым месцы у некалькіх кіламетрах ад Петрыкава знаходзілася пустка. Пасля таго, як у жніўні 2014-га тут быў закладзены першы камень, распачаліся маштабныя работы па стварэнні новага прадпрыемства. Зараз ужо завершана будаўніцтва дзвюх пад'язных дарог, электрападстанцыі і некалькіх жылых дамоў, дзе зараз пражываюць будаўнікі. У перспектыве новыя кватэры заселяць работнікі горна-абагачальнага камбіната. Значит, на данный момент праходзят работы падгатавітельнага периода, завершена вертикалка полностью на 63 гектарах площадки, и ведутся работы для подготовки к вскрытию стволов вертикальным способом. Значит, построена расолапровод, деланы галереи, пробурены скважины. Перший этап будаўніцтва прадугледжвае ўзвядзенне часовых будынкаў і збудаванняў для праходжання двух шахтавых ствалоў. Дыяметр кожнага 8 метраў. После монтажа данных конструкций, значит, планируется вести заморозку нашей породы, да, для того, чтобы мы могли осуществить проходку стволов. Заморозка планируется у нас начаться где-то в начале следующего года. На Петрыкаўскім горна-абагачальным камбінаце будзе створана 3000 працоўных месцаў. Плануецца, што першую лінію тут запусцяць у снежні 2019 года. Поўнасцю на праектную магутнасць прадпрыемства выйдзе ў 2021. Прыкладны аб'ём прадукцыі – каля 7 мільёнаў тонн у год. Па разліках спецыялістаў палескіх карысных выкапняў, што залягаюць у Старобінскім радовішчы, хопіць на 90 год працы горна-абагачальнага камбіната. Дмітрий Котаў, Сергей Лукашук, телерадыёкампанія «Гомель», Петрыкаўскі район.